Пахвалёны Езус Христос, наши паважаныя радыёслухачы. Сёння у нас не першы чацвер месяца, а, напэўна, ўжо і апошні. Але ж мы вырашылі парушыць традыцыю і зрабіць праграму «Голас паклікання» менавіта сёння. Бо сёння... У сераду, так. У сераду, не ў апошнюю, дарэчы. Или ў апошнюю, ну, неважна. Карацей, ўсё мы тут наблыталі, а ўсё з таго, што нам у студыю трапіў выпадкова і пашчасціла нам сёння тут вітаць нашага госця, ксяндза Рамана Сушу. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечныя. Дзякую вам шчыра, ксяндз Раман, за тое, што знайшлі ў сваім такім вельмі з такім моцным графіку час на тое, каб завітаць на радыё Марыя. З радасцю. Сёння ў нас будзе размова, а мы ўжо вас папярэдзілі, што нічога такога страшнага мы з вамі рабіць не будзем, што не будзем там заглядваць нават у глыбіню вашай працы, якую вы навуковую зараз пішаце, а будзем размаўляць о простых такіх жыцейскіх рэчах, якія нас усіх са слухачамі вельмі хвалююць. Алексей, так ці не? Так. Штосьці наш Алексей Жыццё ксяндза Рамана. Жыццё ксяндза Рамана. Вось. Ну так вось і зробім. Алексей, ну што, хто распачынае першы? Ну, вядома, цікава, з чаго ўсё пачалося. Якая у вас сям'я? Ці сапраўды яна каталіцкая такая, як кажуць, з косці з крыві? Нарадзіўся ў сям'і ваенных. А дзе? У Киеве. А калі? А калі? У дзень кансакрацыі майго касцёла парафіяльнага. Гэта загадка? Трэба адгадаць рэбус? Кропкі зышліся. У той самы дзень, калі кансакрацыя адбывалася ў касцёле, калі алеем асвячаўся алтар. І вы памятаеце гэта, так? Я ў той дзень нарадзіўся. Маі бацькі памятаюць. Вось. Это вельмі цікава, бо я нарадзіўся ў Киеве, а парафіяльная моя парафія была ў Вілейцы, бо мы самі з Вілейкі паходзім. Вось, таму 2 дня нараджэння адзначаем у Вілейцы. Вось, і касцёла, і мой дзень нараджэння. Але ж пра Вілейку стала вядома ўжо пасля. Так. Як ужо аседлі. Бо як ваенныя, то працуем у Расіі, то ў савецкія часы, так? То ў Беларусі, Украіне, Літве, Германіі. І пасля накіроўвалі ўжо майго айца ў Афрыку. Але Савецкі Саюз распаўся. Я толькі за сабе прадстаўлю, як бы вучыўся з дзецьмі ў Афрыцы. Вось адной партыі. Цікава было б мець такі досвед. У Афрыку вы, на жаль, не трапілі? На жаль, не трапіў, так. А куды яшчэ трапілі, акрамя той Афрыкі, у якую не трапілі? Пасля Киева мы ў Каўнусе 2 гады пражылі. Вось. І мой отец быў адказны за верталёты, меў авіяцыйную базу ремонтную. Вось. Я па-літоўску яшчэ не навучыўся размаўляць, меў 2 гадкі. Вось. І пасля мы пераехалі ў Беларусь, у Вілейку. Вось. І тут ужо аседлі, ужо пасля распаду Саюзу. А ваенныя бацькі, а яны былі каталікі? Ну так, каталікі, ахрышчаныя. Вось, касцёла асабліва не было. Там тую веру, якую мелі, то захавалі. Вось, і таксама іх вера таксама ўзрастала. Гэта можна паглядзець па гісторыі жыцця. Як я нарадзіўся, касцёл толькі з'явіўся ў Вілейцы. Вось, таму было куды ўжо прыйсці. Вось. Тата меў таксама, ведаеце, свой шлях да касцёла, быў каталіком. Ведаеце, ваенным таксама не выпадала асабліва быць рэлігійнай асобай. Вось, і тым больш, можа, памятаеце кнігу і фільм о фільмах «Хросны айцец». Вось, нешта падобнае было вось з гісторыі нашай сям'і. І ўсяго хапала ў тыя 90-е. Вось, таму і з касцёлам было звязана з людзьмі блізкімі да касцёла, з рэкі там, а мой айцец яшчэ ваенны афганец, вот. І былі гэтыя вот перепалкі паміж групіроўкамі, і гэта ўплывала таксама на веру. Тыя самыя ліхія 90-е, пра якія кажуць, так? Так. Ведаеце, як зараз, як у Італіі мафія вельмі вязаная з касцёлам, то, напэўна, людзі, якія грашылі, хацелі таксама быць у пэўным сэнсе блізка да касцёла. І мой отец, як чалавек ваенны, які ўмеў аналізаваць, у яго былі перашкоды, напэўна, адносна гэтых людзей.
Але ўсё ж такі Бог панад усё дзейнічаў праз профіт Божы. Вось ён таксама меў свой шлях. Вось і маці, як чалавек глыбока і таксама духоўна больш адкрытая, як жанчыны, так? У нас з ружанцамі вось заўсёды эта вера перадавалася. Вось аддавалі нас з братам на катэхезу, мы хадзілі. І вось так неяк пачаўся наш шлях да касцёла. Катэхезы я прагуліваў да першай святой камуніі. Тады нашым пробушчам быў перш ксёндз пралат Эдмунд Толкілович Навіцкі. Ось, а пасля ксёндз Юрый Касабуцкі, ужо яго эксцэленцыя, біскуп. Вось тады я катэхезы яго прагуліваў і памятаю апошні... Можа, цяпер не кажыце, можа, выражам? Не, трэба пра свае заганы казаць, каб ведалі. Ось, трэба на сябе паглядзець так крытычна. Ну і памятаю апошні вечар, і я не ведаю, як спавядацца. Заўтра першая камунія, першая споведь. А не навучыўся яшчэ, не быў на навучыўся, да. Было мне неяк... Хадзіў я ў касцёл, але неяк... Шпаргалкі не было на канфесіянале? Не. Я памятаю, што я прыйшоў да бабулі, ось кажу, як спавядацца, бо якраз мае бацькі былі ў ад'ездзе, як звольнілі майго айца таксама, ён шукаў працу, як ваенных звальнялі, так? Ось, таксама, як трывога, то да бабулі. Бабуля, як трэба спавядацца, кажу. А бабуля кажа, я не ведаю. Ты ж спавядаешься штомесяц, а неяк ты сказаў пытанне, я і не ведаю. Яна звоніць да сваёй падругі. Моя бабуля, ну ведаеце, як кожная бабуля, пабожная каталічка у касцёл пры першай магчымасці, кожны дзень ружанец, там годзінкі, зрана. Вось, ну дзіўна. Званіла сваёй падругі, запісвала па тыктоку, як трэба спавядацца. Ну, з горам папалам я паспавядаўся. Ну, там беспамылкова было напісана. Все там бабулі нармальна паміж сабой парашалі алгарытм гэтай споведзі. Ну, зараз тэалагічна, то споведь была праўдзівая, бо ўсе грахі свае выпісаў. Вот. Ну і пасля першай святой камуніі штосьці адбылося. Вот эта ласка пачала дзейнічаць. І гэта вялікая нейкая такая прорыў, што і хацелася ў касцёл хадзіць у будні дзень і на катэхезы, не прапускаючы нічога. І нарэшце у міністранты запісаўся, тады ўжо ксёндз Олег Мурзіч да нас прыйшоў. Вельмі важна, вот якія святары ў нас. Ксёндз Олег Мурзіч, ведаеце, я з пакалення Y. З 85-го па 2000 год усе тыя, хто там нарадзіўся, якія сустрэлі камп'ютар у сваім жыцці, а ў дзяцінстве не мелі. Ось. І я папаў у той час, калі іх яшчэ не было, ні планшетаў. Цікава было ў касцёл хадзіць. Ось. А ксёндз меў камп'ютар. Таму было цікава ў касцёл хадзіць? Зрэшты, не толькі, а таму, што яшчэ ён захвочваў ездзіць на могілкі ў нядзелю па 5, па 6, можа і па 7 імшаў мы мелі. Усе міністранты разам. Ось, а вас шмат было тады міністрантаў? Шмат. Я памятаю, што ў нядзелю збіраліся каля алтара, каля 30 чалавек. Ось. І з дзяўчатамі пераглядваліся, яны ў хоры стаялі. І яшчэ адзін быў такі метад у яго, калі палатка з марожаным пад'язджала да касцёла, ось, то ксёндз выхадзіў, альбо міністранта пасылаў і скупаўся марожанае, якое там было. Ось, гэтыя лёды, гэтыя марожаныя, ось, потым раздаваў міністрантам, якія групаваліся ў яго на пліфані. Больш таго, гэта ж былі часы, калі лёгка было арганізаваць нейкія такія выезды. Блізка ёсць вадасховішча. Байдаркі. Байдаркі то ў вас? Байдаркаў не было. Так, толькі вось у палаткі. Тэлефонаў не было, да? Для нас не было такой вось прывязанасці, што мы тэлефон няма дзе зарадзіць. Вось быў такі час, як быў такой пустыні з Богам. Ну, і кожны год. Ось там капуцыні побач. Там былі ў маладэчна, докшыцы. Яны таксама пераманівалі сабе міністрантаў. Што я не зразумела, што такое пераманівалі? К нам хадзіце, к тым не хадзіце? Пераманівалі рэкалекцыямі. Ось прыязджайце да нас. Ось як бы і дацызяльныя рабілі святары такія рэкалекцыі і капуцыня.
Ось, я пам'ятаю, з тих груп їздив кожен год по 2, по 3 рази на ці капуцинські зустрічі, то у Докшицях, ось, то у Молодечна. Ну, фактично, я у Докшицях пам'ятаю, 16 мені год було, вже думаю, до капуцинів пойду. Ось. Але все ж таки переманив святої пам'яті ксьондз Йосиф Булька. Я до його приїхав, і, ведаеце, ад школы сваёй уласнай, беларускай, дзяржаўнай, мы мелі лагер по ландшафтнаму дызайну у Мосары. Як цудоўна яны прыдумалі гэта. Прычым, што дырэктар, я его так шаную по-свойму, Борис Філіпович, ён сам быў чалавекам, калі я не памыляюся, не хрышчаным, але вось ён меў пашану да гэтага, і да культуры, і да рэлігіі. І вось арганізаваў лагер для дзяцей, падлеткаў 15 гадоў, вось 15-16 гадоў, і там ксёндз Йозеф Булька нават праваслаўных хлопцаў выманіваў, каб яму прыслужвалі. Вось. Ну, фактычна ён тады мне сказаў па-літоўска, польска, беларускай трасянцы. Będziesz księdzem, кажа мне, это на... Маеш твар, на твайму лбу напісана, што будзеш святаром. Ось. Я яму кажу, што я хачу вось да капуцынаў пайсці. А ён мне кажа, ну, слухай, ты до 5-го курса ў семінары адвучыся, а потом рашыш. Ну, ён ведаў, што казаць. Ведаў. Ну, то на 5-м курсе уже там деканат табе светіць. Вось. Ты уже чакаеш пасвячэння. Ось. Дзе там да капуцынаў перайдзеш? У любым выпадку зараз жа ёсць магчымасць духоўнасць дыцэзіальнаму святару. Любую падтрымліваць, ці ту езуіцкую, ці ту кармелітанскую. Зрэшты, семінарыя пінская на палову была кармелітанская, і отец духоўны кармеліт, отец Аркадій Куляха. Ось, хочу падкрэсліць важнасць тых асобаў, якія былі і пробашча, пасля змяніўся ксёндз пробашч, ксёндз Александр Барыла. Ось. Пры ім я паехаў на рэкалекцыю ў семінарыі, ось. Як мы размаўлялі з вамі перш. Ось. Я быў нават знешне крыху іншай асобай. У мяне былі длінныя валасы. Ось. З пакалення брэйкдансераў, паркуршчыкаў. Ось. Вы яшчэ гэта так, ну, в этом неяк паўдзельнічалі ў брэйкдансе і паркуры? Трошку было, можа, не трошку. Але такія вот субкультуры, яны ўсё ж такі уплываюць. Дай в нейкую дынаміку асобу, да? Ну, добрую, у сэнсе. Добрую. Не тое, што ты хаваешся ў сваёй прыгнечанасці, уныні, да, в камп'ютарах зараз, да? А мы як бы шукалі нейкую такую дынаміку ў субкультурах, вось у такіх цікавых рэчах, вось у танцах. На бальныя танцы з паўгода хадзіў, мне не спадабалася. Вот мне больш такое, вот, больш дынамічнае. Вот. Ну, это ўсё цікава. Вось. Я думаю, пра дзяцінства больш-менш можна скончыць, напэўна. Не, ну нас цікавіць тое, што, ну, вось вы ж не адразу пасля камуніі, калі вас там штосьці да вас сышло ў гэты момант, трапілі ў семінарыю, штосьці было яшчэ, ну, такое, там, выбор прафесіі, нейкія ваганні, кем быць, когда я вырасту, як сказаць бацькам, што я вырашыў пайсці ў семінары, ну, было штосьці такое? Так, холодны разлік быў. Зразумела, што за 11-9гадовую камунію прыняў, і так год за годзікам пайшлі катэхезы там. Вось, в кожны год, нават апошні 11 клас школы у нас была катэхезія падрыхтоўка да сужанства. Цэлы год. Ну, был абавязак хадзіць усім. Вось. Я таксама хадзіў да сужанства, ўжо ведаў. Былі думкі, конечно, пра семінары ўжо. Але ведаеце, это як хвалямі ходзіць. То хочацца, то, а можа і не. Тым больш я паралельна са школай працаваў таксама дызайнерам веб-разработкі. Фактычна, 18 гадоў мне не было, ІП рэгістраваць не было абавязана. Вось, таму я працаваў праз інтэрнэт.
Вось, і былі грошы, быў і рэйтынг, быў вельмі вялікі рэйтынг. Мне не трэба было шукаць заказчыкаў, яны самі мяне знаходзілі. Мне былі грошы, фактычна мне не трэба было вучыцца больш. То бок хапала мне тых навыкаў, якія ўжо атрымаў. Вось. У Маскву збіраўся паступаць, ну, як трэба ж нейкую корачку атрымаць. Вось. Но заўсёды нейкая такая чырвоная лінія была, такі шлях, што ўсё роўна ў семінары пойдзеш, да? Ну, ад гэтага ўцікаеш. Гэта ўсё старэйшыя святары там стараліся, намаганні свае прыкладалі, так? Ну, напэўна, Божая ласка нават праз іх дзейнічала. Там мафія, булькаўская мафія. Ўсё роўна ксяндзы святары, якіх я пералічыў, фактычна, яны мусарская мафія іх называюць, так? Ды калі першыя думкі былі вось пра семінары? 7 год. У 7 год? Ну, 7 год. Нейкія такія думкі прыходзілі, а заўсёды ад іх спрабуеш ад іх уцячы. Розныя матывацыі бываюць, вось. Напэўна, эта матывацыя з гадамі ачышчаеш, і пасля з'яўляецца нейкі страх, бо гэта адказнасць вялікая. Вось. І калі пераскочыць крыху наперад, то калі на першым курсе хочацца адразу ўжо, вось, каб прыняць пасведчанні святарскія, вось, то ўжо з гадамі святарскімі, хоць і недоўгімі, разумееш, наколькі, вось, наогул не маеш ніякай, наколькі вялікі гэты дар чуеш. І дысананс з сабой, вось, дысананс, розніцу. Што на пачатку, як бы не ўсведамляючы, які гэты дар святарства, вось, хочацца прыняць, як памятаеце з дзеяў апосталаў, вось, хацеў прыняць дар Духа Святога Сімеон, вось, але матывацыя яго была дрэнная. Вось я з гадамі, з дзяцінства бачу, што матывацыя мяняецца, вось, і цяжка яе адкрыць. І нават у семінары не адразу адкрыеш. Трэба гадзіны, месяцы, гады адарацыі. Прыкладна так, са свайго досведу. Вот. Просто, ну, так, людям звычайным, якія не ўдзельнічаюць у гэтым, заўжды падаецца, што, ну, вот, маладыя хлопцы, можа, яны пайшлі ў семінары, таму што яны не ведалі, кем быць, когда вырасцеш. Ну, і што гэта было так відавочна, усе такі хлопцы з парафіі глядзяць у бок семінары, ну, і, можа, і я пайду. Ну, мяне ось цікавіць заўжды гэта шанец памыліцца, калі ты прыняў, ну, за пакліканне проста сваю неўпэўненасць у тым, што ты мог бы стаць праграмістам, напрыклад. Ну, просто так забаяўся, а тут па ўсяму такі шлях прамы ў семінару ідзе. Не, ну, фактычна, я ўжо і стаў, і ўсё меў. У гэтым сэнсе. Праграмаваннем я займаўся, але зразумеў, што это не маё. Вот. Я больш на дызайн, графіка, распрацоўка, ну і мовы, веб-мовы, Java, PHP. Гэта было маім на той час. Зрэшты, час ад часу штосьці там малюю. Вось. Але як чалавек ужо атрымаў, нагуляўся, яму ёсць ад чаго адмовіцца. Гэта ўжо другі падыход. Гэта ўжо не быў выбар, гэта ці гэта. Я ўжо атрымаў, я меў кар'еру, мяне цанілі. Вось, мне трэба было фактычна адмовіцца. Ну, цікава, як гэта зрабіць. То есть, аднойчы зняць з себя гэтыя навушнікі, адвярнуцца ад экрана манітора, закрыць інтэрнэт, свае там заказы адкласці і сказаць, ну, ўсё, я ў семінары. Пан Бог мяне ачысціў ад гэтага вельмі хутка. Наогул два этапа. Першы этап – это буцлаўскі этап, я памятаю. Сяброўства меў таксама я. Трэба было адмовіцца таксама ад свайго сямейнага жыцця, ад гэтага. Гэта было, скажем, этапам выжалавання. Вось. Адмовіцца ад гэтага дара. Вось. Я верш яшчэ пісаў, ну, вот верш напісаў пра гэта. Як у правай руцэ трымаю дзіцятка, у левай стулу. Ось, напрыклад, і быў такі выбар. Это псіхалагічны выбар, які трэба выжалаваць, як сама духоўны выбар, які я перажываў у Буцлаве. Трапіўся мне да споведзі ксёндз Алексей Романчук. Ён быў прэфектам у семінары якраз. Вот.
пажаў мне руку. Вот. Я падышоў адразу да ступенек пасля споведзі. Фактычна каля ступенек была споведзь, там першы канфесіянал твой сеў на ступенькі тыя і проста горка заплакаў. Вось. І час ад часу туды прыходжу, вось, на буслаўскіх фэстах сяджу, каб проста пасузіраць. Вось, калі будзеце бачыць святара, які сядзіць на прыступках буслаўскай святыні, напэўна. І плача? Ну, зараз, можа, не плачу, вось. Але так сузіраю, памятаю, вось такія Божыя моманты, такі дзённік духоўны, каб успомніць тыя дотыкі Божай ласкі. Вось, гэта быў першы такі этап. Другі этап, гэта калі мяне вось пан Бог ачысціў ад твоей, скажам, прафесіі, якую я сабе браў. Дызайнеры зарабляюць добра, а больш таго, у нас была група такіх распрацоўшчыкаў, і праз мяне таксама праходзілі дастаткова вялікія грошы, вось, бо сам адзін сайт не робіш, это заўсёды некалькі чалавек, займаўся менеджментам паміж некалькімі асобамі, вось, і неяк мы адну ігру распрацоўвалі онлайн, вось, і фактычна мы сваю працу скончылі на палову. Я дамовіўся з тым, хто даваў нам працу, што вось мы гэта скончым, і мы ўжо не будзем працягваць, і ўжо семінарыю забіраўся, вось, хтосьці іншы скончыць. Ну, так дамовіліся. А потом ён заявіў мне за тыдзень, калі мне трэба паступаць у семінары, аддавайце нам грошы абратно. На той час, гэта 2008 год быў, ось, $1000 хіба. Вось ён там прэдаплаты даў. І за тыдзень трэба было без далгу пайсці ў семінары. Ось, там сядзеў дзень і ноч па 15-20 гадзін, ось, каб зарабіць хуценька. А вядома, што калі хутка заказы робіш, то, конечно, табе плаціць не так шмат. Ось, я памятаю, што я прыйшоў у семінарыю. Ні мабільнага тэлефона, ні інтэрнета. Дзякуй табе, Божа. Якое гэта шчасце, правда? Я такі небаўзяты быў, што ніхто мне не тэлефануе, не ўгражае, не пагражае. Ой, як было добра. Бо там нават... Ну вы ж не збеглі ў семінару? Все ж такі ўцяклі, напэўна, не? Не. Бо я рашыў да гэтага ісці, а ўжо пасля таго, як дакументы склаў, да, мне ўжо тэлефануюць заднім ходам, ужо мне ўжо працы не было, я скончыў усё, маліўся, толькі настрайваўся, вось, мяне ўжо прынялі ў семінары, і тут гром сярод белага дня, вось. Але розных там хапала рэчаў, вось. Часам трэба было нават, вось, падымаць з тых краін, дзе заказы прымалі, вось, нават пракуратуру, тому што людзі розныя трапляліся. Ось, таму свет бізнесу — гэта свет рыску і пагроз. Ну, ваш свет святароў, ён таксама даволі рызыковы. Шмат там ёсць, ведаем, розных такіх рэчаў. Кажыце, і вось я ўжо ў семінары. А бацькі-то вашы што? Як сказаў на пачатку, я меў халодны разлік і не казаў да апошняга. Вось, не казаў да апошняга. Ну і яны думалі, што я буду паступаць. Вот. А я маўчаў. І вось, фактычна падчас вянца, падчас моладзевага спаткання ў вянцы там падаў дакументы, вось, ім ужо сказаў, што падаў дакументы. Ну і пачалося. Ну не сказаў куды? Потом уже сказаў, вось, это такі эмацыянальны вось, успрыняцце з боку мамы. Вось, тата сказаў, ну, твой выбар. Але ён перажываў, можа, глыбей. Вось, ну, цяжка было для бацькоў, конечно. Вось, уже пасля, напэўна, 3-го курса ім відней, але мне здаецца, што пасля 3-го курса неяк лягчэй, як я ўжо сутане дадому прыязджаў. Вось. Все ж такі неяк, вось, прывыклі. Але на пачатку было складана. А вы хваляваліся, калі ўпершыню ўваходзілі ў свой дом у сутане? Я нешта не памятаю. Бацькі ж прыязджалі на пасвячэнне, на прыняцце сутаны, аблучаны. Вось, таму фактычна я там гэтыя працэсы ўсе перажыў. Вось. Ну вот гэтае сутыкненне са сваімі бацькамі, калі ты ўжо там, а яны ўжо ў парафіянах. Ты ўжо святар. Ну як гэта? Яшчэ калі семінарыстам быў, или ўжо святаром? Ну,
у семінарыстаў гэта калі штосьці можна яшчэ змяніць, а калі ўжо ты святар, а яны проста людзі. Ведаеце, я, можа быць, неяк не адчуваў такую розніцу, што гэта мая парафія, гэта чужая парафія. Чамусьці вось кажуць, што прарок не вельмі там не цэніцца у сваёй бацькаўшчыне. Я гэтага не сустрэў. Не кажу пра сям'ю родных блізкіх, там заўсёды ёсць нейкі афект прывязанасці іншая, да? Але пра парафію не чуў такое. Парафія вельмі пабожная, сапраўды. Ну, толькі што рукі заўсёды хочацца прыбіраць, таму што у вілейскай парафіі так людзі натрэніраваныя перад святаром вставаць. Ось, там святары таксама з гэтым змагаліся, от, рукі цалаваць. Нават у канфесіянале, от, як сядзіш, то схаваныя рукі все роўна шукаюць твою руку, каб пацалаваць. Ось такі падыход на вілейшчыне. Ну, трэба цярпець. Ну, трэба цярпець. Нельга перарабляць вілейшчыну. Так, яны шануюць Езуса Хрыста, які праз пасведчанне, складанне рук дзейнічае святаро, конечно. Ось, ну, это цудоўна. Вось адносна бацькоў было так. Ну, я не ведаю, мне складана такое сіпець. Алексей, там пра гады семінары, напэўна, ты пытай, бо я ў гэтым нічога не разумею. Ці была, можа, дзяўчына? Ён заўжды пра гэта пытаецца. Не, да семінары, ось, выплакаў на прыступках Буцлава, ось, развітаўся, абняліся, яна мне сказала, што... Як ты мог? Я ўжо да, яна ўжо адчувала, яна інтуітыўна іначе адчувала. Вось, аднойчы сядзелі мы ў докшыцах на тых жа рэкалекцыях, з ёй разам ездзілі, яна казала мне, я бачу, як ты глядзіш на алтар. Вось. Ну, цікава такія моманты, конечно, перажываць, вось, але яшчэ горш, ведаеш, перажываць за чалавека, ну, ведаеш, што яму таксама складана, ёй таксама складана. Вось. Жанчыну ў студыю заўжды не разумець, як гэта ўвогуле магчыма. Пакінуць жанчыну, пайсці, вось. Не, ну, конечно, это по вялікаму такому разліку ўжо, ну, ўсё зразумела, але ж не ўсё. Глядзіце, вот за шклом там жанчына, ну, ўсё не зразумела ўвогуле. Як вось плакаць на ступеньках і не вярнуцца? Ну, наогул, мой досвед лепш, конечно, перад семінарыяй вырашыць. Вот, бо, напэўна, некаторыя ідуць у семінарыі распазнаць. А там іншая дынаміка. Як бы у цябе падвойнае сэрца, да яшчэ не вырашыў да канца, і можа з'явіцца нешта. Вось, я да семінарыі вырашыў, таму мне было лягчэй семінарыю прайсці. Вось, у мяне не было такой раздвоенасці. Вось, таму тут два шляхі такія. Альбо ў семінарыі распазнаеш, альбо распазнаеш перад семінарыяй, потом без хвалявання, без усялякага сумніву ідзеш проста да канца. Алексей яшчэ цікава, ён не пытаецца аб гэтым, а што рабіць, калі, ну, ўсё ж такі, ну, раптам нейкая дзяўчына раза з'явілася, а ты ўсё ж такі, ну, вырашыў, што ты пойдзеш іншым шляхам. Як разрабіць так, каб гэта выкараніць? Што трэба рабіць? Якія-то практычныя парады? Фактычна трэба ведаць сябе. Вось, без ведання сябе фактычна не зможаш выбраць правільна. Выбар не будзе тваім. Што я ў беларусах бачу? Закахацца гэта адно, да. Ты працэс ён скончыцца, і пасля будзе падтрымлівацца гэта закаханасць у нейкім іншым працэсе прывязанасці альбо любові. І любоў, напрыклад, семінарыста, які мае сапраўднае пакліканне, альбо святара, які мае пакліканне, гэта любоў супраць любові Пана Бога. Але, ну, толькі на словах нічога не вырашыш. Якія метады? Пазнаць сябе, гэта пазнаць, чаму, напрыклад, табе складана аддаліцца ад гэтай асобы, чаму парушаюцца твае межы, чаму ты не кіруеш сваім пачуццем і думкаю, вось, і сягаеш да каранёў, чаму так? Таму што, можа, твае адносіны як семінарыста, стыль паводзін сузалежны. Вось. Таму што ты не будаваў здаровых сталых адносін у гісторыі сваёй жыцця. Ну, у нас, кажуць, псіхалогі 98% насельніцтва маюць нейкія сузалежныя адносіны ў той ці іншай меры. Вось, і калі не праблема, што нешта з'явілася, не праблема, што з'явіліся нейкія адносіны і сустрэча, праблема у тым, як ты на гэта адкажаш.
Вось. То бок семінарыст, які закахаўся ў кагосьці. Вось. Ён бы не праблема ў тым, што закахаўся. Праблема ў тым, што не ведаеш, што ты з гэтым рабіць. Вось. Ну і таму тут варта разбірацца. Па майму меркаванню, вось трэба ведаць сябе. Вось чаму не магу сабою кіраваць, што я хачу быць спасателем, напрыклад, там дапамагаць этой дзяўчыне, падтрымліваць ва ўсім, альбо вот, і я такі пустэльнік, мучанік, вось, а ты мяне цані. Вось, это такая пастава ўжо ахвяры. Вось такія сузалежныя адносіны, іх цяжка разарваць. Бо яны будуюцца не на сапраўднай любові, вось, а на вось такіх вот залежнасцях. Вось. Таму справа любові да Пана Бога, калі чалавек сталы, ведае, што рабіць, ён проста перажывае гэта з Панам Богом перад алтаром, вось, Пане Божий выбраў цябе, вось усе гэтыя пачуцці даю табе, там, твайму Божаму праводу, вот, і это малітвай рашаецца. А калі чалавек не можа вырашыць, калі не можа падчас малітвы вырашыць, каб аддаліцца, вось, ім трывае нейкія яго слабасці. Вось, трэба распазнаць, якая канкрэтная слабасць. Вось. І ў беларусаў гэта найчасцейшая залежнасць. Вось. А у жыхароў іншых краінаў свету неяк па-іншаму? Ну, бачыце, у нас шмат сямей дысфункцыйных. Вось. У іншых краінах гэта можа быць праблема палягаць у тым, што, напрыклад, у Мексіцы. Праблема можа палягаць у тым, што матывацыя чалавека была зроблена маці. Там, напрыклад, цяжка выкарміць сям'ю, і дзяўчын часта адпраўляюць маці ці бацькі ў кляштар. Вось. І таму тое, што ў іх з'явілася каханне, это добра, і хай яны кахаюць і выходзяць з манастыра. Вось. Там, скажам, не ў гэтым праблема, не ў якай сузалежнасці, а проста таму, што матывацыя маці была, які адправілі бацькі, айцец, які адправіў у манастыр ці ў семінарыю. І там павальна, вось, так. У іншых краінах па-рознаму. Вось. Глядзець кожны выпадак індывідуальна. Вось, і не трэба баяцца, што штосьці сустракае, галоўнае, як гэта адказаць. І можа добра, што Пан Бог такое дапускае, тому што, магчыма, толькі праз вось такія вось нейкія неардынарныя выпадкі чалавек разумее, штосьці трэба рабіць сабою. Вось. І добра, калі гэта ў семінарыі, ніж у святарскім жыцці. Вось. Вось гэты пераход ад семінарыі ў святарскае жыццё. Мы заўжды пытаемся аб тым, што было ў вас у галаве, калі вы ляжалі там, у гэты момант. Я памятаю, я нарыхтаваў платокоў, бо я з дэканату памятаў, як я літанню перажываў. Вось это былі слёзы, залітыя слёзы, вось увесь кавёр, усе рукі. Вось. Это было містычна, магу сказаць. Вось. Ну, а слёзы ручьём ішлі. Вось, я не ведаю, як там тыя, якія за мной ляжалі, яны літанню падпівалі. Я не ведаю, як так магчыма. Мне ўсё жыццё перад вачыма пабежала, вся гісторыя жыцця. Вось. Это было як паміранне і нараджэнне. Вось. Это фактычна змена ідэнтычнасці. Вось. За момант становішся альтер Христу з другім Христом. І гэта некаторыя святары могуць фізічна нават адчуваць. Вось. Таму слёзы былі. Вось. А слёзы гэта дар? Усходняйцы кажуць, што ёсць дар слёз, так званы, і гэта называюць радасць і печалі. Ёсць такое слово царкоўнаславянскае. Найбольш яно кажа, што это радасць у смутку. Смутная радасць. Это падстава ўсіх цнотаў наогул. Навяртанне глыбокае, яно перажываецца ў такім радасным смутку, у смутнай радасці. Ось. І тады толькі цноты могуць узрастаць. Я думаю, это некаторыя такія святыя, як святы Ігнацый Лайола падчас імшы перажываў. Яму нават духоўны айцец забараняў імшы цэлебраваць. Менавіта таму? Бо ў яго балелі вочы, было раздражненне ад слёз, ад солі, якая выходзіла. Вось. Зразумела, што можна плакаць за сваіх грахоў.
Ось, але той дар слёз, про які ми кажемо у духовності, усходні айцы казалі, ён звязаны не столькі з эмацыянальным перажываннем чалавека наконт нейкіх успамінаў са свайго жыцця, вось, але гэта больш пасіўная форма, вось, дар, калі ты проста, напрыклад, бачыш дзеянне аздараўлення, і той, хто мае дар слёз, ён будзе плакаць, нават не ведаючы, што там аздараўленне. І потому што яго будуць слёзы, ён будзе глядзець, нешта адбываецца ў касцёле, вось. Падчас Еўхарыстыі некаторыя маюць людзі, можна на касцёле ўбачыць, вось. Таксама у пакаянні, у сакраменце пакаяння людзі могуць бачыць падчас малітвы, ён праяўляецца гэты дар, і калі гэта падчас пасвячэння, это таксама вялікі знак. Можа суправаджацца таксама нейкімі унутраным адкрыццём, але духоўныя справы, які часам растлумачыць словы вельмі складана. Ну так, как когда ты падчас пасвячэння лежаў і думаў, што цябе чакае абед. Ну што гэта так? Ну гэта ж не дрэнна. Толькі Як некаторыя кажуць, так, гэта цэнтр дня, самый галоўны, правда? Ну, фактычна абед, сустрэча з Христом пасхальная, вось кожную нядзелю она фактычна раней была разам, то што потом апостол Павел казаў, так не на тую ежу, вот, не наедацца, на Езуса, глядзець тут перадусім вось, на гэты акцэнт. Вось. Ну і таму пан Бог такія акцэнты падказвае, вось, слязамі. А як там у семінарыі дагэтуль было? Калі вы вучыліся там? Заўсёды пытаюцца, ці ёсць дзедаўшчына? Не, дзедаўшчыны няма. Як гэтыя стасункі з субратамі, з кармелітамі нават, можа? Добрыя. Наогул атмасфера братэрская, разумелі адзін аднаго як брата, калі нейкія там жарты такія былі. Вот. Яны заўсёды павучальныя былі. Вось, не адчувалася, што хтосьці кагосьці там сильно прыгнятаў. А калі хтосьці ўмее вот так нажаць на цябе, вось, то што таксама добрая фармацыя. Вось. Трэба ведаць, што адказваць. Розныя людзі былі, вось, але наш пункт аднясення быў табернакулем. Вось. Мало ли, што табе там скажуць. Важна было твае адносіны з курсам сваім і з святарамі, якія апекаваліся намі. Вось, як дзедаўшчызны, такой, не было, таму што ўсе функцыі былі падзеленыя, быў толк. Вось, ведаеце, тая сістэма неправільна працуе, калі вось, няма парадку. Вось, але як ты ведаеш, які твои абавязку, ты пол памыў, вось, ты ведаеш, што ён прыбраны добра, вось, ніхто цябе заставіць свой пол памыць, такога не было. Вось. Таму не было месца для дзедаўшчызны. Слухай, ты чаго пытаеш? У вас, што ли, дзедаўшчына? Не, заўсёды ж пытаюцца. Хто не прыходзіць, ці ёсць? Ну няма, ўжо адказалі, што тебе ўжо 25 разоў дагэтуль. У кожнага па-рознаму можа быць. Можа, ты хочаш быць генератарам дзедаўшчыны? Не. Ну што? Што ж яшчэ ў семінары? Цікава, як вы трапілі з Пінска... У Рым? У Рым. Так? Ну, той перыяд 2 гады пасля пінскай семінарыі да выезду ў Рым я служыў у чырвоным касцёле. Вось, і прыйшла мне думка, што хачу з'ездзіць на курсы духоўных айцоў, спаведнікаў. Такія курсы нават ёсць? Ёсць курсы, вось. Ну, фактычна, які ў мяне вопыт, што я могу сказаць? А тэалогіі павучыў, філасофіі павучыў, да, начытаўся кніг, і я такі старец буду кагосьці вучыць. Патрэбна таксама нейкі вопыт такі практычны. Вось. Таму такія вось дадатковыя курсы, яны вельмі трапныя. Я прыйшоў да мітрапаліта Тадэвуша і кажу вось пра сваё жаданне. Ён кажа мне: «Не. Маю на цябе іншы намер, ось, іншыя планы. Ось. Тады ўжо падзяліўся загадзя, што адпраўляю на вучобу, а там я спакойна сядзеў, вот, у чырвоным касцёле, ні з кім не ругаўся, хоць і нагрузка, конечно, была, у нас на пачатку там было 2 вікарыяў, ось, гэта добры вопыт, ось, цяпер у параўнанні з захадам, ось.
там нагрузачка зусім іншы рытм. Там нагрузачка большая ці меншая? Напрыклад, на Пасху, перад Пасхай я спавядаў у чырвоным касцёле 9 гадзін. Я выспаведаў не ведаю, колькі людзей, але па 2-3 хвіліны на кожную асобу. Вось, калі 9 гадзін спавядаў у Італіі, то за гадзіну 2-3-4 персоны прыйдзе, не больш. І спавядаюцца яны не 2-3 хвіліны, вось, расказваючы канкрэтна пра грахі, а яны расказваюць пра абставіны жыцця, пра сваіх вось дзяцей, унукаў, вось, і трэба неяк з іх сэрца хоць адзін нейкі грэх выцягнуць. А так усё добра. Так усё добра, і да касцёла ходзім і молімся, усе святыя. Ну класна же. Ну. А калі капнеш трошку далей, то у чалавека сур'ёзныя праблемы. Вось, таму там падчас такіх казанняў людзі часта выходзяць з касцёла. Вось. Я зразумеў, што няма сэнсу там проста міласэрнасці, але любові казаць без такой любові патрабавальнай і праўдзівай. Вось. Не толькі ў словах, але сказаць, што канкрэтна вы католікі не можаце прыступаць да камуніі, напрыклад, з цяжкімі грахамі. Там людзі павальна не спавядаюцца, усе да камуніі прыступаюць. Вось. У нас у чырвоным касцёле людзі вельмі часта прыступаюць да споведзі, шмат, ёсць чэргі ў нядзелях. Вось. І ўсё роўна палова касцёла не прыступае да святой камуніі, бо яны маюць свядомасць. Вось. На захадзе гэтая свядомасці няма. Вось тое, што я сустрэў. Яна, можа, нейкая іншая проста. Так як вас адправілі ў гэты Рым? Яго эксцэленцыя... Далі паперы, напэўна, какие-то. Сказаў, выбірай паміж Злучанымі Штатамі альбо Рымам. Вось. Я выбраў... Чаму? Чаму вы не абралі Амерыку? Ну, бо гэта же Рым. Ідыце да Амерыкі, я і так маю доступ. Вось, бо частка маёй сям'і жыве ў Амерыцы. Вось моя бабуля, амерыканка, моя цёця. Вось бацькі, большую частку жывуць там. І ангельскі ўжо трошку там ведаю, не ідэальна, слаба, але прынамсі ведаю. А вось італьянскую мову не навучуся, калі не паеду ў Рым. Больш таму Рым гэта кантакты. Вось, і штосьці можаш зрабіць у касцёле праз кантакты таксама. Вось, гэта вельмі таксама варта, так, халодны разлік на будучыню. Вось. Таму што, напэўна, штосьці зарганізаваць на такім узроўні, таксама трэба мець кантакты. І мова, дэ-факто касцёла, гэта таксама італьянская. Таксама італьянская. Вось, таму нам вельмі патрэбна у арганізацыі акадэмічнай, у арганізацыі касцёльнай. Вось. Гэтую мову нават для сябе ўсё-таки варта мець. Дакументы касцёльныя, яны па-ангельску, канешне, і па-італьянску ёсць. Вось. Гэта вельмі важна. Вось, таму мітрапаліт сказаў, выбірай, я выбраў Рым. Вось, факультэт. Дзякуй Богу, што ён даў такую магчымасць выбраць. Не ўсім гэта выпадае. Які гэта факультэт? Інстытут духоўнасці Грыгарыянскага універсітэту. Вось. Пасля я скончыў там ліцэнзіят і паралельна, як хобі, місіялогію. Вось фактычна таксама скончыў. І зараз дактарат уже распачаў год па духоўнасці. Тэма вашай працы? Дактарат пішу пра супачуццёвасць у кантэксце навучання Феафана Затворніка. На тэму, можна сказаць, такой эмпатыі, але ў сэнсе духоўнай. І калі вы сюды вернецеся? Ці вернецеся? Богу вядома, вось, па праграме навучання акадэмічнага яшчэ 2 гады прадпісана. Вось. Магу напісаць раней, магу пазней, вось, але стараемся заўсёды у межах вось, акадэмічнай праграмы. Некаторыя пішуць па 8-10 гадоў. Вось. Некаторыя раней заканчваюць, некаторыя адразу некалькі факультэтаў. Таму ад асобы вельмі залежыць. Дарэчы, так напішыце і вяртайцеся. Альбо застанецеся там. Не, ну я інкарданаваны ў Мінска-Магілёўскую, це ўсё. Ну і вось вы вяртаецеся ў Беларусь, тут зіма, снег і парафія 4 чалавекі.
дзе-небудзь вельмі ў аддаленным куточку Беларусі. Не 4:20. Ой, ведаеце, я такі інтраверт, мне вот даспадобы такое месца. Свет і спокой. Свет і спокой, кажуць, так. Дзякую, ксёндз Роман, за тое, што знайшлі час і да нас завіталі, і вельмі просім, упэўнена, што нашым всем слухачам будзе карысна паслухаць тыя канферэнцыі, якія вы рабілі нам у гэтым годзе падчас нашай пілігрымкі ў Вуцлаў. Дзякую таксама вам за іх, бо мне было гэта цікава, хацела бы таксама, каб вы падзяліліся з усімі гэтымі сваімі напрацоўкамі. Яны такія сур'ёзныя. Дай Боже, дай Боже. Ось. Я бачу, што ласка мітрапаліта яна таксама дзейнічае, бо я іх уже пытаўся, вось, можа, нейкая патрэба ёсць на Беларусі. Вось, ён мне сказаў, вось, можа, ў пілігрымку пойдзеш, скажаш канферэнцыі. Вось. Таму гэта Беларусь яму мае патрэбу, дзякаваць. так. І Дух Святы, напэўна, дзейнічае вот так, натхняе таксама. Я за тыдзень перад вось, пілігрымкай не ведаў, што казаць. Меў думкі, але фрустрацыя ёсць такая. Дух Святы дзейнічае, калі ты ў сабе расчараваны. Ён шмат чаго можа нам яшчэ расказаць і упэўнена гэта зробіць. Шчыры дзякуй вам. Дзякуй. Дзякуй вам. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя.